Дзяржпрапаганда паспрабавала дыскрэдытаваць праваабаронцаў. Як у Беларусі прайшлі школьныя выпускныя, дзе ў краіне можна будзе купацца з вяртаннем цёплага і сухога надвор'я. Пра гэта ды іншыя падзеі суботы 13 чэрвеня распавяду ў кароткім выпуску навінаў. Вітаю! Спроба дзяржпрапаганды дыскрэдытаваць праваабаронцаў. Прапагандыст Ігар Тур у эфіры тэлеканалу ОНТ заявіў, што ў спісах праваабарончага цэнтру «Вясна» дагэтуль значацца 196 чалавек, якія ўжо на волі. Аднак, як высветліла выданне «Наша Ніва», аўтары сюжэту завысілі лічбы, залучыўшы ў гэты пералік тых, каго праваабаронцы і без таго афіцыйна лічылі былымі палітвязнямі. З усяго спісу 13 чалавек, чые прозвішчы фігуравалі ў эфіры ОНТ, рэальнае карэктаванне базы праваабаронцаў патрэбнае толькі ў 7 пазіцыях. Астатнія 6 асобаў да выхаду сюжэту ўжо значыліся ў базах як былыя палітвязні. Праваабаронцы звяртаюць увагу, адсачыць дакладны лёс палітычных зняволеных у Беларусі надзвычай складана. Галоўнымі перашкодамі застаюцца татальная непразрыстасць судовай сістэмы ды пагроза бяспецы для саміх былых вязняў у выпадку публічнасці. На сёння паводле «Вясны» ў Беларусі палітвязнямі прызнаныя 868 асобаў. Пры гэтым рэальная іх колькасць, адзначаюць праваабаронцы, можа быць значна большая. Адна з самых загружаных дарог краіны Р-53 Слабаданова-Сады застаецца і адной з самых небяспечных. Неўзабаве на трасе, што злучае сталіцу з Жодзінам ды Барысавам, увядуць абмежаванне хуткасці да 90 км за гадзіну, паведамілі ў ДАІ Менскай вобласці. На кароткім участку ў Смалевіцкім раёне з 2021 да 2025 года зарэгістравалі 14 аварыяў, у якіх загінулі 5 чалавек. Статыстыка ахвяраў папаўняецца і ў гэтым месяцы. 2 чэрвеня ў ДТЗ на гэтай трасе пацярпелі 3 чалавекі, а праз тыдзень у больніцы памёр 87-гадовы кіроўца ВАЗа. Аналіз ДАІ паказвае, у большасці выпадкаў прычынаю здарэнняў становіцца менавіта ліхацтва або няправільны выбар хуткасці з улікам надвор'я і стану дарогі. Папаўненне аварыйнай статыстыкі і ў Віцебскай вобласці. Каля пасёлку Відзьба 58-гадовы кіроўца грузавіка МАЗ з прычэпам страціў кантроль над машынай. Цяжкавік вылеціў на левую ў кірунку руху абочыну і на хуткасці пратараніў дрэва. Удар быў такой сілы, што кабіну цалкам змяла, а сам кіроўца аказаўся заблакаваным. На месца здарэння тэрмінова прыбылі 3 адзінкі тэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Дастаць пацярпелага з кабіны ўдалося толькі пры дапамозе гідраўлічнага інструмента. Мужчыну з траўмамі рознай ступені цяжкасці шпіталізавалі. ДАІ праводзіць правяранне і заклікае кіроўцаў да максімальнай асцярожнасці. У Беларусі прайшлі выпускныя вечары. Сёлета 11 класы школаў у краіне закончылі амаль 59 тысяч маладых людзей. Праграмы выпускных былі аднолькавыя ў розных рэгіёнах і складаліся з 2 частак. Беспасярэдня ў школе і на арганізаваных пляцоўках пад, цытата, пільным наглядам педагогаў і бацькоў. Моманты свята развітання са школаю глядзім разам і без каментара. У Воршы так і не аднавілі мурал з Владзімірам Караткевічам. Партрэт класіка беларускай літаратуры, які знаходзіўся на доме нумар 2 на вуліцы Марата, схавалі пад пластом цеплаізаляцыі падчас рэнавацыі будынку. Працы ўжо скончылі, аднак малюнак не аднавілі і нават не абяцаюць гэта зрабіць, піша Віцебская «Вясна». Мурал стварыў мясцовы мастак Дмітрый Толкачоў. Яго ўрачыста адкрылі ў лістападзе 2020 да 90-годдзя класіка. Кампазіцыя ўключала фрагменты рукапісаў Караткевіча, ягоныя фірмовыя малюнкі на палях і радкі з верша, які прысвечаны гораду і так і называецца «Ворша». Сцяна будынку, дзе размяшчаўся мурал, выходзіць акурат на вуліцу, што носіць імя пісьменніка.
Добрая навіна ад санітарна-эпідэміялагічнай службы для аматараў адпачынку на вадзе. Спецыялісты даследавалі амаль 1000 пробаў з вадаёмаў у зонах масавага адпачынку паводле мікрабіялагічных паказнікаў бяспекі. У выніку ніводнага парушэння гігіенічных нормаў не выявілі. Як паведамілі ў рэспубліканскім цэнтры гігіены і эпідэміялогіі і грамадскага здароўя, на ўсіх афіцыйных пляжах краіны купанне ды заняткі воднымі відамі спорту цалкам дазволеныя. На сёння ў Беларусі каля 500 такіх зонаў адпачынку, з іх 23 ў Менску. Адмыслоўцы падкрэсліваюць, што кантроль за якасцю вады будзе штотыднёвым і будзе доўжыцца да канца лета. Аднак купальнаму сезону беларусаў цяпер замінаюць умовы надвор'я. Пра гэта і пагаворым, бо парасоны далёка не хаваем. Сёння надвор'е ў краіне прадыктуе чарговы цыклон з дажджамі, месцамі з навальніцамі і прыкметным тэмпературным кантрастам. Моцныя ападкі прайшлі ў Беларусі напярэдадні. Асаблівая непагадзь дадала праблемаў на ўсходзе краіны. Гэтак залева абрынулася на Гомель. Стыхія падтапіла асобныя ўчасткі дарогаў гораду, а таму многія гамельчукі дабіраліся з працы дадому даўжэй, чым планавалася. У шэрагу вёсак на Гомельшчыне, у тым ліку ў Раманавічах, Старым Сяле і Клёнках выпаў град памерам з перапялінай яйкай нават больш. Град адбыўся і ў Мсціславе на Магілёўшчыне. Асобныя экземпляры дасягалі 3-4 сантыметры. Хутчэй за ўсё, такі буйны град быў выкліканы праходжаннем суперячэйкавай навальніцы па ўсходзе вобласці ў зоне кантраснага франтальнага раздзелу, піша тэлеграм-канал Метеовайб. А вось хто імкнецца да вады, незалежна ад надвор'я. Што праўда, не заўсёды такі шлях выдаецца бяспечным. У сталічным мікрараёне Уручча працаўнікам міністэрства надзвычайных сітуацыяў давялося ратаваць качынае сямейства. Птушкі чамусьці надумалі прагуляцца проста па праезнай частцы. Ратаўнікі акуратна сабралі гэтых парушальнікаў руху і вярнулі іх да звычайнага асяроддзя. Глядзім без каментара. Вялікае свята футболу на чэмпіянаце свету працягваецца. Нарэшце свае стартавыя матчы згулялі і дзве апошнія краіны-гаспадыні турніру. Зборная Канады ў Таронта прымала Боснію і Герцагавіну. Вынік нічыя 1-1. Куды больш упэўнена стартаваў трэці арганізатар турніру. У Інгелвудзе амерыканская зборная ў дэбютным матчы разгромна перайграла Парагвай з лікам 4-1. ЗША аформілі камфортны гандыкап у 3 мячы яшчэ ў першым тайме. Аднак хапае на мундыяле падзеяў і па-за футбольным полем. Зборная Англіі засталася без трэнавальнага інвентару. Яго проста скралі. Злодзеі сцягнулі тактычныя дошкі, практычна ўсе мячы, пакінуўшы камандзе ўсяго адзін. І нават буцы галоўных зорак – Гэри Кейна і Джуда Белінгема. Паліцыя ўжо шукае злачынцаў, а пад падазрэнне трапілі кіроўцы, якія перавозілі багаж. Пра далейшае развіццё падзеяў о 19-й гадзіне павядуць мае калегі ў выпуску «Аб'ектыву». Заклікаю вас падпісвацца на нашай сацыяльнай сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пакінуць каментар пад гэтым відэа ў YouTube. Бо ваша актыўнасць – гэта падтрыманне незалежнага слова і нашай працы. Таму беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры Белсату.